Добрий вечір усім. Салют, сябри! Рися, як справи? Що новенького відбулося? Хутенько розказуй. Справи нядрэнна, дякуй. І нічого, здається, не відбулося. А що у тебе новенького? У тим і справа, що у мене нічого новенького. А гэта дрэнна. Дрэнна? Румал, Яна, а ти яких новин чекаєш? Ну, яких? Важных, каб адбылося нешта такое, што ні ў каго дагэтуль не адбывалася. Цікаво. І што гэта павінна быць? Каб я ведала. Але ўпэўнена, нам не хапае нейкай, як гэта... О, успомнила! Сенсацыі! Мол, сенсацыі? Менавіта! Мне Коска нядаўна расказала, што гэта такое. Тады ты зараз гледачам растлумач. Калі ласка. Сенсацыя! Нейкае вельмі незвычайнае здарэнне. Калі ўсе пра яго даведаюцца, будуць здзіўляцца і казаць: гэта неверагодна! Пра такое здарэнне магчыма раскажуць ва ўсіх навінах. Яна, ты лічыш, у калыханцы не хапае сенсацый? Вядома, не хапае. Вось адкажы, Рыся, якія ў нас тут здарэнні? Маў, адразу складана ўзгадаць. Таму і складана, што нічога дзівознага ў нас не адбываецца. Вось калі б у калыханку зазірнула якая-небудзь зорка. Маў, Яначка, ды зоркі ў наша калыханачнае акно кожную ноч зазіраюць. Ды я не такую зорку мела на ўвазе, Рыся, а якую-небудзь сусветна вядомую знакамітасць. Мы б узялі ў яе інтэрв'ю, і гэта была сенсацыя! Яна, інтэрв'ю з зоркамі зараз паўсюль. І па тэлевізары, і ў інтэрнэце. Так што сенсацыя не атрымаецца. Тады трэба прыдумаць штосьці іншае. Можа, стыхійнае бедства? Яна, Маў, што ты такое кажаш? А што, калі побач з намі адбыўся б землятрус? Ой, мамачкі! Ці паводка? Вось, паводка лепш падыходзіць. Тады ў нас у пакойчыку атрымалася б сапраўднае возера, і мы маглі б зрабіць плыт і выратавацца на ім. Вось гэта была б сапраўдная сенсацыя! Ой, Маў! Яна, але тады ўсе нашы рэчы, і цацкі, і кніжкі, і твае прыгожыя сукеначкі апынуліся б у вадзе і намоклі. Вымушана згадзіцца. Не вельмі падыходзячы варыянт. Ды і плаваць на плыце вельмі небяспечна. Ой, Рыся, як з табой складана. Добра, зараз я прыдумаю іншую сенсацыю. А калі узлезці на дах нашага дома? Маў, навошта? Адтуль можна ўвесь горад убачыць і зрабіць фота надзвычайнай прыгажосці. Потым гэтае фота надрукуюць розныя часопісы. А яшчэ з даху можна зваліцца, Яна, хопіць. То, што ты прыдумваеш, небяспечна. Рыся, тебе паслухаць усё, што можна назваць сенсацыяй, небяспечна. Дзе ж тады яе ўзяць? Не ведаю, Яна. Прывітанне, сябры. Добры вечар, Яна і Рыся. Салют, Тімач. Прывітанне. Тимофей, калі ласка, дапамажы мне. З задавальненнем. А што здарылася? Хутенька прыдумай мне, калі ласка, сенсацыю. Што? Сенсацыю? Маў, Яна жадае, каб у нас у калыханцы адбылося нейкае незвычайнае здарэнне. Ага, тады можна будзе пра яго расказваць усім сябрам. А калі здарэнне будзе вельмі сур'ёзным, пра яго, магчыма, здымуць рэпартаж і пакажуць у сапраўдных навінах. Яначка, але навошта табе такое здарэнне? Ды падумай сам, Тимофей, хіба гэта не сумна, што ў нас у калыханцы ніколі нічога не адбываецца? Не пагаджуся з табой, Яначка. А што ў нас адбываецца? Напрыклад, у цябе учора зацвіла хатняя кветачка. Ты ж мне сама яе паказвала.
сенсацыя. Для навін, можа, гэта падзея не падыходзіць, але для цябе і для нас, тваіх сяброў, гэта вельмі важна і прыемна. Бо ты сама гэтую кветачку пасадзіла, палівала, даглядала, хвалявалася за яе. І кветачка цябе аддзячыла, прыгожа зацвіла. Ну, магчыма, гэта і сапраўды падзея. А Рыся, між іншым, выйграла спаборніцтвы па скоках. Гэта таксама вельмі прыемна і для яе, і для яе сяброў. Ой, Рыся, ты сапраўды малайчына. Дзякуй. О, чакайце, я успомнила. Што ты ўспомніла, Яна? Послік расказваў, што яны з дзядулем Дабрадзеем некалькі дзён таму у лес хадзілі. І што? І там убачылі такую жабку. Яна была быццам зачараваная прынцэса з казкі. Праўда. Послік мне здымкі паказваў. Вось бачыце, колькі маленькіх, але такіх прыемных падзей у кожнага ў жыцці адбываецца. Трэба толькі ўмець іх разгледзець і парадавацца. Але гэта зусім не сенсацыя. Яна, калі вы станеце дарослымі, магчыма, зробіце што-небудзь сур'ёзнае. Ты, напрыклад, выйграеш сусветны конкурс прыгажосці, а Рыся – міжнародныя спаборніцтвы. І гэта будуць сапраўдныя сенсацыі, А пакуль што трэба проста радавацца кожнаму новаму дню і знаходзіць у ім нешта добрае і цікавае. Так, я ўсё зразумела, Тимофей. Больш не буду прыдумваць сенсацыі. Лепш аднойчы сама стану прыемнай сенсацыяй для ўсіх. Абавязкова, Яначка. А зараз час таксама вельмі прыемнай падзеі, хоць і не сенсацыі. Будзем мульцік глядзець? Будзем? Цудоўна, глядзім. А зараз мне трэба дадому вяртацца, а вам да адпачынку рыхтавацца. Мыем тварыкі, чысцім зубкі. І бяжым у ложачкі на мяккія падушачкі пад любімыя коўдрачкі. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе, на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай.